Шановні брати і сестри, сьогодні Костел переживає неділю доброго пастира. Ось навіть у Євангелії Ісус Христос каже, звертаючи нашу увагу на те, що той, хто слухає моєго голосу і йде за мною, з'являється ось часткою моєї пастви. І завжди є таке питання, ці сапраўды я слухаю голос Ісуса Христа. Я його адрозніваю, напевно, від інших голосів. Бо я думаю, коли б зараз кожного з нас запитати, ми сказали б, амаль што ў 100%, што сапраўды я у сучасным свеце адрозніваю голас Божы. Да чаго мяне Бог заклікае? Калі, напрыклад, стаю я перад выбарам, у маім сэрцы вось менавіта я маю такую яснасць, што вось калі так зраблю, то гэта будзе голас Божы, а калі так зраблю, гэта будзе голас злога духа. Але тут ёсць усё ж такі гэтае пытанне, ці заўсёды я іду за голасам Божым. То, што яго адрозніваю, супер. То, што яго чую, супер. Але ці у маім выбару ёсць жаданне ісці за голасам Божым? Тут ёсць пытанне. І хіба што запрашаю затрымацца над першым чытаннем з дзеяў апосталаў. Яно такое вельмі цікавае пра жыццё апосталаў, пра Пятра і Паўла, вось гэтыя дзеі апосталаў, і сёння менавіта пра Паўла і Барнабу, дзе Павел са сваім сябрам Барнабам прыйшлі ў Антыёхію. Гэта невялікі горад, калі мы сёння глядзім, параўноўваючы з нашай Бярозай, а насамрэч гэта быў вялікі горад у тыя часы, як жыў Павел. І яны прыйшлі ў гэты горад і пачалі абвяшчаць Божае Слова. І многія язычнікі так пачалі прыслухоўвацца, слухаць да таго, што яны кажуць. І ўвогуле зацікавіліся гэтай навукай. Прыходзілі і слухалі, і нават так здзіўляліся, а што гэта такая за моц у вашых словах? І калі яны аднойчы, ў адзін дзень прыйшлі ў сінагогу, каб памаліцца, Павел і Барнаба, то уявіце сабе, у тым месцы сабраўся, як кажа сёння першае чытанне, амаль што ўвесь горад. Так як сёння мы прыйшлі ў Бярозу на 12:30, і амаль што ўвесь горад наш сабраўся на літургію святой імшы. Габрэяў было многа, язычнікаў было многа. І Павел і Барнаба пачалі прамаўляць на выснове вось гэтых прароцтваў старога запавету, што вось стары запавет, тыя прароцтвы, якія былі, яны вось менавіта споўніліся вось у гэтых днях. Прароцтвы былі пра Езуса Хрыста, што ён не памёр, што ён з мёртвых паўстаў, ён жыве. І габрэі, як кажа сёння вось літургія слова, неяк пачалі зайздросціць апосталам гэтым. Кажа, а чаму вас слухаюць людзі? Нас так не слухаюць, а чаму вас так слухаюць? Што здарылася? І Павел і Барнаба кажа, нічога, кажа, не здарылася. Тое, аб чым зараз мы гаворым, вы павінны гаварыць, як настаўнікі народа габрэйскага. А вы маўчыцё. Вы адкінулі Езуса Хрыста. Не хочаце яго прыняць. Таму прыходзіцца гаварыць нам. І габрэі што зрабілі? Канешне, без жанчыны там не абышлося. Падбухторылі багатых і ўплывовых жанчын. І не толькі забаранілі ім у Антыёхіі прамаўляць, але ввогуле выгналі з гораду. От проста выгналі.
Вельмі часта мы знаходзімся ў падобнай сітуацыі. Запрашаю, каб мы зараз сябе паставілі не ў месца, напрыклад, Паўла і Барнабы, што мы камусьці расказваем пра Езуса Хрыста, і хтосьці нас не хоча паслухаць, мы, як сёння апосталы, так атрахнулі пыл з ног нашых і пайшлі ў іншы горад. Не, я прапаную, каб мы сябе паставілі ў месца габрэяў, габрэйскага народа, які верыць у Бога, у тога Бога, які паслаў Езуса Хрыста, але да канца не прынялі Езуса Хрыста, альбо ввогуле не прынялі. Паглядзіце, як часта мы жывём у сучаснасці і умеем, часамі, можа, не хочам, але неяк так прайзвольна, параўноўваем сябе да тых людзей, якія не вераць, якія не ходзяць ні ў царкву, ні ў касцёл. І мы параўноўваем якім значэнні, што ў нас здароўя не вельмі, а людзі неверуючыя, у іх здароўе моцнае. У нас маёмасць так сабе, фінансавыя магчымасці, а ў гэтых неверуючых пагляньце, якімі яны валодаюць засобамі матэрыяльнымі. Я неяк так інтэлектуальна слабы чалавек і неяк у жыцці маім нічога не ўдаецца, а вось той альбо тая, якія не ходзяць нікуды, не моляцца, крыжа не маюць нават дома, а ў іх усё атрымоўваецца. Як так? І мы часта да Пана Бога, часамі, можа, нават з такім прэтэнзіяй такой, што за ерунда такая, Пане Божа? Это як? То я хожу, малюся, нічога не маю, а тыя цёгаюцца па этой, образна кажучы, бярозе і маюць усё. Як так? Па-першае, не факт, што той чалавек, які мае здароўе, гэта і ёсць Божае благаслаўленне для яго. І не факт, што ты, калі не маеш здароўя, гэта для цябе праклён. Не факт. Думаю, кожны з нас мае не адзін такі прыклад, дзе людзі, якія маюць здароўе і зусім не выкарыстоўваюць, як быццам бы гэта быў дар Божы. Зусім. Або, напрыклад, фінансы. Часамі мы думаем, што калі хтосьці мае фінансы, то гэта дар Божы. Не факт. І мы думаем, чаму Бог нам не дапамагае, таму што у нас, можа, меншыя магчымасці фінансавыя. Не факт, што гэта праклён і не Божае благаслаўленне. Паглядзіце, нават статыстычна у сучасным свеце, калі мы глядзім вось у гэтых адсоткавай такой параўнальным такім моманце, колькі суіцыдаў у сучасным свеце людзей бедных і суіцыдаў, якія зрабілі людзі багатыя. Плюс-мінус 10 будзе 80 до 20. 80 это людзі багатыя. Это нам здаецца, што такі п'яніцы там некія пашлі там штосьці зрабілі, рукі налажылі на сябе. Насамрэч, гэта робяць большая колькасць людзей багатых. І паўстае пытанне, ці сапраўды гэтыя фінансавыя магчымасці гэта благаслаўленне для чалавека. Заўсёды ёсць такое пытанне, нават пра здароўе ці іншыя справы. Па-першае, Езус Христос хоча нам праз гэта паказаць, што ці сапраўды ты выкарыстоўваеш тыя магчымасці, якія мы атрымалі ад Бога. Вот мы смело можам сказаць, што мы тыя магчымасці выкарысталі? Часцей за ўсё не. Не выкарысталі. Чаму? Бо вельмі часта жывём так, як усе. Бо так усе жывуць, так і я жыву. Таму я не выкарыстоўваю.
Сёння Езус Христос у Евангелии кажа: «Авечки мои слухают мой голос и идут за мной». Реально мы слухаем голос Езуса Христа и идем туды, до чего Он нас запрашае? От мяне асабіста. Реально? Часто мы идем туды, где все идут. Уключили телебачение, убачили рекламу, и все пошли туды куплять тое, где все пошли тое куплять. А як нема ў наших крамах у Бярозя, то на Wildberries, напэўна, ёсць. І кажа: я ўжо маю. Кажа: і трэба мне таксама заказаць. Реально это голос Божий? Реально? Я аднойчы чытаў кнігу адносна такога асабовага росту чалавека. На што трэба звяртаць увагу, каб сапраўды умець правільна інвеставаць у самога сябе. І адзін чалавек апісуе гісторыю, сваю гісторыю, яму зараз 10 гадоў за 40. І ён кажа, што я хадзіў у школу, добра вучыўся, разумеў, што ў мяне ёсць нейкія здольнасці інтэлектуальныя, паступіў у універсітэт, у тым напрамку, у якім адчуваў, што вось там я сапраўды магу заінвеставаць у сябе і штосьці зрабіць у гэтым свеце. І кажа, калі учыўся ў універсітэце, кажа, мае сябры, там сябры, сяброўкі, яны там хадзілі на гэтыя карпаративы, там гэтыя начныя клубы, дыскатэкі. А я, кажа, так сядзеў, усё гортаў гэтыя кнігі у такім значэнні, што я хацеў яшчэ глыбей пазнаць тую навуку, якую мне давалі прафесара, бо я адчуваў, што хачу штосьці заснаваць сваё. І мяне пыталі сябры: слухай, чо ты такі нелюдскі нейкі? Чаму ты не сходзіш з намі, не вып'еш тога дрынка, тога піва, не патанцуеш? Ён кажа: прашу прабачэння, пака не маю часу. Закончыў універсітэт, кажа, і у мяне ўжо быў праект сваёй фірмы, свайго нейкага такога, тое, што ён хацеў стварыць свой праект. Кажа, мае сябры ўжо больш-менш арыентаваліся, ці выходзяць замуж, ці жэняцца. І кажа, калі я заснаваў ужо сваю фірму, яны ўжо заснавалі сваю сям'ю. Ужо быў муж, жонка, яшчэ дзяцей не было. І кажа, па нейкім часе ўжо ў іх нараджаюцца дзеці, а кажа, а ў мяне толькі пачынае функцыянаваць мой праект. Кажа, я амаль што маю ўжо 30 год. Праходзіць яшчэ 5 год. І кажа, мая фірма настолькі пачала ўжо жыць сваім жыццём, гэты праект стаў вельмі такой больш-менш сур'ёзнай карпарацыяй, што, кажа, калі мне споўнілася 35 год, я падумаў, што можа пара прадаць гэтую фірму, акцыі гэтай фірмы. А мае сябры, кажа, ужо мелі дзяцей, якім было па 10, па 15 год. І яны заўжды кажалі: слухай, ты ўвогуле плануеш сям'ю асноўваць? Там, ты жаніцца сабіраешся, ці ты рэальна які-то нейкі не з гэтага свету? І ён кажа, пака не. Пака не. І кажа, спаўняецца, яму 35 год, ён 10 гадоў працаваў над гэтым праектам сваім. Калі ён выставіў на аукцыён сваю фірму, свой гэты праект, які быў, гэты праект каштаваў $100 мільёнаў. І маючы 35 год, ён прадае гэты свой праект, становіцца мульцімільянерам, і праз гады 3 ён жэніцца. У яго на сённяшні дзень, вось на сённяшні, хіба што 3 альбо 4 дзяцей. І ён з'яўляецца кансультантам у той галіне, у якой развіваўся. Тыя ж самыя сябры прыязджаюць да яго і кажуць: слухай, як табе это ўдалося? Як так ввогуле магчыма? Мы працуем і дзень, і ноч, і неяк так цяжка зарабіць, так канец з канцом не можам звязаць. А ты вось тут бах-бах-бах і мільянер. Я калі чытаў гэту гісторыю, вось сапраўды
Евангелие сённяшняе, ці сапраўды мы рэалізуем той голас, да чаго заклікае мяне Бог. Можа, часамі мы і не можам выжэй падскочыць, бо мы жывем так, як усе. Усе пашлі на дыскатэку, і мы туды пацягнуліся. Тыя там да свінячага візга, ну, а я ж што буду? Я ж не магу адстаць. Такой же. Усе пажаніліся. Ну да, последний звонок. Пора жаніцца, чи замуж выходзіць. Мы не открываем у сабе голасу Божага. Реально нет. Я не кажу, што гэта адзіны правільны прыклад. У 35 ці там у 37 асноўваць сям'ю. Не. І зарабляць, там, не ведаю, 100 мільёнаў адразу ў праекце. Не. Толькі паўстае вось гэтае пытанне, ці сапраўды мы жывём тым жыццём, да якога паклікаў мяне Бог, залажыў у мяне, паблагаславіў, ці жыву ў тым благаслаўленні. Я жыву. І як мы часамі параўноўваем, кажа, ну як усе. Согласен. А тут не трэба як усе. Аднойчы чуў такую размову, кажа, слухай, але ты гэты домік так пастроіў, ты мог на паўметра яго выжэйшы пастроіць. А табе дзела да яго доміка? Рэальна дзела? Што ён ніжэйшы на гэтай вуліцы ці ў гэтым мікрараёне ад тых, якія тут стаяць? Ты ввогуле ў кватэры жывеш аднапакаёвай. І не ведаеш, дзе дарога да касцёла. Сённяшняя нядзеля добрага пастыра, вось перадусім, вось у гэтым першым чытанні прыйшлі апосталы да габрэяў і распавядалі ім пра Езуса Хрыста, тога, якога яны чакалі. Паглядзіце, як у старым запавеце. Мы так чакаем нашага Збавіцеля, так чакаем. Ён прыйшоў. До свидания. Гэта не ты. І не прынялі. І нема далейшага развіцця. Нема. І сёння яшчэ спадзяюцца. Частка сучаснага чалавецтва спадзяецца, што прыйдзе Месія. А Павел і Барнаба ўжо расказалі, ён прыйшоў, прароцтвы споўніліся. І хто паверыў? Язычнікі. Язычнікі прынялі Езуса Хрыста. Язычнікі прынялі Божае благаслаўленне. Таму, калі мы видим, што, можа, хтосьці мае лепшае здароўе ад мяне і не ходзіць нікуды, можа, вось гэта ёсць той язычнік, які прыняў Божае благаслаўленне. І як мы сёння кажам, питаецца ПП. Правільнае питание. А мы, прыняўшы Божае благаслаўленне, што попало ядзім? Як только увидим это Макбай, то перш, куды едзем, это туды. Яны прынялі, можа, вось гэту мудрасць Духа Святога. А мы ходзім і, можа, смяёмся. Калі мы сёння видим, што ў кагосьці нешта ўдаецца, то, можа, варта падумаць, можа, ён учыцца ў школе, універсітэт закончыў, бо вучыўся і мае праекты жыццёвыя. Ён выкарыстоўвае мудрасць Духа Святога. Хоць, можа, язычнік у нашым разуменні, але ў вачах Божых ён, можа, прыняў тую ласку, якую Бог спаслаў на кожнага чалавека. Это мы сёння хочам быць распарадчыкамі Божай ласкі. Мы, Бог несправядліва падзяліў, абдзяліў усіх несправядліва. Рэальна? Як Езус Хрыстос вісеў на крыжы, дзе былі апосталы? А мы дзе былі б? Напэўна, не на расстаянні выцянутай рукі. Напэўна.
Ну, некаторыя, можа, бліжэй. З цікавасці. І то не з веры, а з цікавасці. Jesús Христос сёння нам кажа: «Авечкі мае слухаюць голасу майго, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною». Жадаю сабе і вам, каб мы, калі ўжо навучыліся адрозніваць голас Божы ад іншых галасоў, рэальна ішлі за Езусам Христом. І потым Jesús Христос кажа: «І ніхто не зможа вырваць іх з рукі маёй». Але трэба ісці за Езусам Христом і пражываць сваё благаслаўленне, сваё жыццё, рэалізаваць свой праект, той, якім надзяліў цябе Бог, калі ствараў. Амен.